Трамп назваў Лукашэнку паважаным прэзідэнтам, ды выказаў спадзеў на хуткую сустрэчу з ім. Са свайго боку Лукашенко запрасіў у Менск амерыканскага прэзідэнта разам з сям'ёй. Той, як сцвярджае лукашэнкаўскі тэлеграм-канал «Пул Первого», пагадзіўся на такую прапанову. Тым часам на Алясцы праз некалькі гадзін распачнуцца перамовы паміж прэзідэнтамі ЗША і Расіі, якія могуць паўплываць на хаду вайны ва ўкраіне. Пра гэта ды не толькі ў сённяшнім аб'ектыве. Вітаю, Віталь Бабін разам з вамі. Запрашаю на выданне. Лукашенко і Трамп паразмаўлялі праз тэлефон. Размова адбылася, калі амерыканскі прэзідэнт скіроўваўся на Аляску для сустрэчы з Владзімірам Пуціным. Прэсавая служба кіраўніка Беларусі зазначыла, што ў завяршэнні размовы Лукашенко запрасіў Трампа з сям'ёй у Менск, і той прыняў гэтае запрашэнне. Пазней Трамп падзяліўся некаторымі дэталямі размовы ў сваёй сацыяльнай сетцы Truth Social. У мяне адбылася цудоўная размова з паважаным прэзідэнтам Беларусі Аляксандрам Лукашэнкам. Мэтаю званка было падзякаваць яму за вызваленне 16 вязняў. Мы таксама абмяркоўваем вызваленне яшчэ 1300 вязняў. Наша гутарка была вельмі плённая. Мы абмеркавалі мноства тэмаў, у тым ліку візіт прэзідэнта Пуціна на Аляску. З нецярпеннем чакаю сустрэчы з прэзідэнтам Лукашэнкам у будучыні. Дзякую вам за ўвагу да гэтага пытання. Напрыканцы размовы паводле прэс-службы Лукашэнкі Трамп прыняў запрашэнне беларускага кіраўніка, самаабвешчанага, безумоўна, наведаць нашу краіну з візітам. Што гэта было? Вось як нам пракаментаваў гэты званок амерыканіст Антон Пянькоўскі. Змянілася не толькі рыторыка, змянілася нават лексіка адносна Лукашэнкі. Мы тут можам казаць, што, магчыма, па меркаванню амерыканскіх дыпламатаў, амерыканскага чынавенства, вось гэта пытанне палітвязняў з'яўляецца тым, дзе можна дасягнуць такіх хуткіх вынікаў. Гэта пытанне стаіць у беларускім крызісе найбольш востра. То гэта першапачатковае пытанне, на якое трэба звярнуць увагу і якое трэба вырашыць. То бок не толькі яго хутчэй і прасцей за ўсё вырашыць, але ж гэта нейкае крывавольнае пытанне, людзі за кратамі, дзе трэба перш за ўсё звярнуць увагу амерыканскага ўраду. Сустрэча прэзідэнтаў ЗША і Расіі адбудзецца ў Энкарэджы на Алясцы ўжо сёння. Дасць яна шанец на мір ва ўкраіне, ці станецца спробою новага падзелу свету і чарговым вітком напружанасці? Пакуль свет задаецца гэтым пытаннем, нечакана ў тэме глобальных перамоў з'явіўся іншы матыў. Беларусь, але не толькі праз раптоўны званок Трампа Лукашэнку. Рэч у тым, што Міністэрства фінансаў ЗША дзеля забеспячэння перамоваў на Алясцы паслабіла некаторыя санкцыі супраць Расіі да 20 жніўня. У тым ліку былі зняты абмежаванні на аплату беларускімі банкаўскімі карткамі. Падрабязней Владзіслаў Корсак. Падчасовае паслабленне амерыканскіх санкцыяў маглі трапіць беларускія банкі з расійскім капіталам. Адпаведна, іх карткі пачалі працаваць у замежных сервісах. Паводле расійскага тэлеграм-каналу «База», прадпрымальнікі, якія перапрадаюць у Расіі тавары з ЗША, скарысталіся такой магчымасцю і пачалі закупляцца на амерыканскіх маркетплейсах з дапамогай беларускіх картак. Пакуль што гэта адзіны прамежкавы вынік саміту. Між тым, стаўкі высокія. Такое лаканічнае паведамленне пакінуў Дональд Трамп у сацыяльнай сетцы Truth Social. Яшчэ напярэдадні амерыканскі прэзідэнт збіваў градус чаканняў ад сённяшняй падзеі ды намякаў на наступную сустрэчу з магчымым удзелам прэзідэнта Украіны і еўрапейскіх лідараў. Моя задача проста падрыхтаваць глебу для наступнай сустрэчы, якая павінна адбыцца неўзабаве. Я хацеў бы, каб гэта здарылася вельмі хутка, практычна адразу пасля гэтай сустрэчы. Асцярожна Трамп выказваўся і пра тэрытарыяльныя кампрамісы паміж Расіяй і Украінай. Маўляў, гэта разглядаецца, аднак Украіна сама пастановіць, што аддаваць. Імавернасць правалу сённяшняй сустрэчы з Путиным американский президент оценил на 25%. Главная угроза, которая в данном случае возникает, о чем Трамп неоднократно говорил,
о том, что, значит, американцы могут просто окончательно умыть руки, да, и в этом смысле Украина лишится окончательно, уже не вот в рамках угроз там, каких-то временных, а окончательно лишится и дипломатической поддержки, и отчасти, возможно, санкционной поддержки, ну и самое главное, да, это военной поддержки. Самалёты з Расіі ў ЗША сталі вылятаць яшчэ учора ў дзень. У іх пратакольная абслуга і крамлёўскія прапагандысты. Апошніх, дарэчы, пакармілі катлетамі па-кіеўску і размясцілі ў Энкараджы на стадыёне мясцовай хакейнай каманды, падзялілася старшыня выдання Russia Today Маргарыта Сіманьян. Замест ложкаў прапанавалі кушэткі. Прыляцелі і спецпрадстаўнік Пуціна Кірыл Дзмітрыяў ды міністр фінансаў Антон Сілуанаў. Задача апошняга, паводле экспертаў, дабівацца прынамсі частковай адмены амерыканскіх санкцыяў. Сергей Викторович, а вы первый раз на Аляске? Для известия, скажите, пожалуйста. Первый? Бывал, я тут тоже. У сваю чаргу міністр замежных справаў Расіі Лаўроў спрабуе на Алясцы ці то эпатаваць, ці то адправіць свету нейкае пасланне з дапамогою свайго джемпера з надпісам СССР. Не дарма фактично Лавров вдягнув це. Не здарма Лаўроў так апрануўся. Ён хоча паказаць вось гэтую гістарычную цягу вялікай Расіі, Савецкага Саюзу, што яны могуць вырашыць лёс чалавецтва, лёс Украіны, Еўропы, як у свой час адбылося ў Ялце ў 1945 годзе. Былі усталяваныя сферы ўплыву. У прынцыпе, гэта праграма «Максімум». У Энкараджы мясцовыя жыхары ладзяць акцыі на падтрыманне Ўкраіны, патрабуюць вываду расійскіх войскаў з украінскіх тэрыторыяў і ўдзелу ў перамовах Уладзіміра Зяленскага. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Перамовы ўсё бліжэй, якое месца ў гэтым працэсе зойме Беларусь, пра што Лукашенка мог размаўляць з Трампам па тэлефоне. У сённяшнім эфіры студыі Белсат мы абмяркуем гэтую тэму з топовымі экспертамі. Заставайцеся з намі. Да іншай тэмы. Новы дзень і новыя антырэкорды на беларуска-польскай мяжы станам на 18 гадзіну ў чарзе. На адзіным цяпер пункце пропуску Берасце-Тэрэспаль магчымасці выехаць з Беларусі чакалі 3900 легкавых аўтаў. Расце ў чарзе і колькасць пасажырскіх аўтобусаў. У адмысловых тэлеграм-чатах людзі спрабуюць падлічыць, колькі часу можа заняць чаканне, калі за дзень прайсці кантроль цяпер паспяваюць толькі каля 250 аўтамабіляў. Беларускі дзяржаўны мытны камітэт у гіганцкіх чэргах традыцыйна вінаваціць польскіх калегаў, маўляў, тыя афармляюць не больш за траціну машыну ад магчымай колькасці. Згодна з разлікамі ведамства, тым, хто цяпер зарэгіструецца ў электроннай чарзе, давядзецца чакаць прыбыцця на беларускую мяжу прыкладна 5 дзён. Тым часам на мяжы Беларусі з Літвою з праблемамі сутыкаюцца пасажыры рэгулярных аўтобусных рэйсаў. 12 жніўня адразу два буйныя перавознікі, беларускі Менск Транс і літоўскі Еўралайнс, вясцілі аб прыпыненні большасці паездак з прычыны нястачы дазволаў. Пасажыры пачалі атрымліваць паведамленні пра скасаванне паездак. Як аказалася, нават не ўсе тыя, хто трапіў у пазасталыя рэйсы, здолелі дабрацца да пункту прызначэння. У ноч на 14 жніўня два аўтобусы Менск Трансу не былі прапушчаны праз мяжу і вярнулі сваіх пасажыраў у Вільню. І чарговая жудасная гісторыя пра гарасмент у дачыненні дзяцей у Новалукомлі. На Віцебшчыне настаўнік больш за 10 гадоў дамагаўся школьніц. Асабліва здзіўляе тое, што адміністрацыі установаў, дзе працаваў гэты чалавек, ведалі, але ігнаравалі паведамленні пра такія факты. Пра гэта павяло выданне «Зеркала», якое атрымала ад ініцыятывы «Белпол» закрыты дакумент следчага камітэту. Чаму такія факты ўсё ж замоўчваюцца ў школе ці нават бацькамі, працяг тэму ў наступным матэрыяле. Вядома, што 53-гадовы настаўнік з Новалукомля выкладаў у некалькіх мясцовых школах ігру на баяне і мастацкую культуру. Першыя скаргі на педагога з'явіліся яшчэ 5 гадоў таму ў летніку «Юнасць», дзе тады працаваў мужчына. Дзяўчаткі паведамілі выхавальнікам і дырэктару, што той падглядаў за імі ў душы ды дакранаўся да іх. Тым не менш, педагог застаўся ў сістэме адукацыі, а скаргі ад школьніц ды іхных бацькоў працягвалі паступаць. Пры гэтым адміністрацыі ні школы нумар 2 Новалукомля,
Ні мясцовай дзіцячай школы мастацтваў ніяк не рэагавалі на сігналы. Прынамсі, такая информация вынікае з документу следчага комитету. Школа сама по себе не хочет выносить этот ссор из избы и, как правило, отделывается какими-то, скажем так, устными объяснениями родителям, что мы проведем проверку, мы посмотрим, мы обсудим. И очень часто вообще списывают на то, что да, ребенок может этого не понимать, он там, может быть, неправильно понял, и вообще ребенок наговаривает. Летась супраць новалукомскага настаўніка ўсё ж завялі крымінальную справу за наўмыснае здзяйсненне дзеянняў сексуальнага характару ў дачыненні няпоўнагадовых. Але ці адбыўся над ім суд, журналістам пакуль невядома. Гісторыі гарасменту і гвалту, на жаль, не рэдкасць. 2 гады таму таксама на Віцебшчыне затрымалі выхавальніка, які 17 гадоў гвалціў дзяцей і здымаў злачынствы на мабільны тэлефон. Выявілі ж яго дзякуючы выпадку. Хлопчык, пабачыўшы ў краме свайго выхавальніка, стаў хавацца і не хацеў з ім вітацца. Пасля размовы з сынам маці звярнулася ў міліцыю. Што да барацьбы з педафіліяй, то адна з праблемаў – адсутнасць асобнага падраздзялення ў органах внутренних справаў. В Беларуси такие любые факты, они расследуются не каким-то специальным органом, условно не уголовным розыском, каким-то специальным подразделением, а сотрудниками наркоконтроля и противодействия торговле людьми. Аднак яшчэ большая праблема – замоўчвання. Дзяцей, ахвяраў дамаганняў і гвалту прымушаюць маўчаць тыя, хто і здзяйсняе злачынствы. І далёка не ўсе бацькі, даведаўшыся ад дзяцей пра факт ці спробы гвалту, звяртаюцца па дапамогу. Первое, потому что это табуированная тема, это очень сложно. Второе, потому что сами органы, милиция, полиция часто не доверяют, высмеивают этих жертв, и им очень сложно добиться там правды. Это страх самих взрослых, самих родителей, потому что если над твоим ребенком осуществили насилие, это значит что? Что ты не досмотрел. Актуальнай статыстыкі злачынстваў на сексуальнай глебе ў дачыненні дзяцей сілавікі не публікуюць. У 2023 следчым камітэце паведамілі, што з 2017 ў нашай краіне зафіксаваныя амаль 3000 такіх выпадкаў. Ірына Юрова, Белсат. Працяг эканамічнага падзення Міжнародны валютны фонд апублікаваў абноўлены рэйтынг краінаў паводле ўзроўню ВУПу на душу насельніцтва. Беларусь у гэтым табеле апынулася на 96-й пазіцыі. За год памер валавога ўнутранага прадукту нашай краіны павялічыўся на $90 і склаў $7880 США. Это амаль удвая ніжэй за сярэдні по свете. Лідаруе сярод краінаў СНД Казахстан з паказнікам амаль $14 800. Гэтая краіна абышла Расію, якая заняла ў рэйтынгу 71 радок. Яшчэ вышэй заходнія суседзі Беларусі, Польша і краіны Балты маюць паказнік ВУПу на душу насельніцтва амаль у 4 разы большы за беларускі. Згодна з прагнозам МВФ, толькі праз 2 гады Беларусь здолее дасягнуць узроўню ВУПу, зафіксаванага ў 2014 годзе. У 2029 ВУП вырасце на чвэрць да амаль $10 000. Аднак гэтая дынаміка будзе значна горшаю за суседнія краіны, таму адставанне Беларусі будзе толькі павялічвацца. Это такая дурная бесконечность. Сначала власти накачивают экономику деньгами, да, обеспечивают вот эти показатели, прекрасные показатели роста. Потом в стране случается финансовый кризис. Потом происходит обвал, в том числе экономического роста. Да, мы теряем там у нас обвал экономики на сколько-то там процентов случается. Ну и потом мы потихоньку это как-то нагоняем, набираем. И вот никак не можем догнать. Там мы уже отстаем, собственно, там, от среднеазиатских стран, да, мы отстаем от Молдовы, мы, не говоря уже о западных соседях, там, Литве и Польше. Як зазначаюць незалежныя эксперты, беларуская эканоміка цягам апошніх гадоў балансуе на мяжы стагнацыі, у той час як Александр Лукашенко не перастае наведваць дзяржаўныя прадпрыемствы і дзяліцца парадамі, як трэба працаваць. Дайшла чарга і да фармацэўтыкі. Самавешчаны кіраўнік кажа пра тэхналагічны суверэнітэт і планы падпарадкаваць прыватныя фармацэўтычныя кампаніі дзяржаўнай вертыкалі. Што гэта прынясе галіне? Рывок наперад ці яшчэ большы мінус? Руслан Ігнатович.
Як заўсёды, на нарадах у Александра Лукашэнкі на паперы ўсё выглядае амбітна. Беларуская фармацэўтыка разам з сельскай гаспадаркай абвешчаныя ключавымі галінамі наступнай пяцігодкі. Нужно людей накормить, нужно людей вылечить. Сейчас это очень важно. Лечить нужно их. Заразы в мире предостаточно. І дзеля гэтага кіраўнік краіны прапануе аб'яднаць дзяржаўныя ды прыватныя фармацэўтычныя кампаніі. Маўляў, у Беларусі з'явілася куча разрозненых прадпрыемстваў, якія дублююць вытворчасці дзяржаўных. Почему мы не можем создать определенный холдинг, где были бы учтены интересы государственных и частных? На практыцы ж гэта можа азначаць канчатковую страту самастойнасці прыватнага сектару, замарожванне канкурэнцыі і падпарадкаванне бізнесу палітычным задачам. Прынамсі, так ацэньвае сённяшнія ідэі Лукашэнкі доктарка з больш з 10гадовым стажам, якая пажадала застацца ананімнай. Ты нават калі зробіш самую дрэнную якасць на самай дрэннай сыравіне, то гэта ўсё роўна будзе купляцца, бо альтэрнатывы няма. Так быць не павінна. І ў першую чаргу чалавек павінен выбіраць, якая ў яго плацежаздольнасць, што ён можа сабе дазволіць, але прынамсі гэтую магчымасць яму трэба даць. Галоўны акцэнт Лукашенко зрабіў на адным прадпрыемстве – віцебскім Белвітунефарме, якое павінна стаць, цытата, тэхналагічным ядром новага аб'яднання і працаваць як на сельскую гаспадарку, гэтак і на медыцыну. Пытанне толькі ў тым, ці гатовая беларуская фармацэўтыка зрабіцца канкурэнтнаю. Гэта вельмі танны палітычны піяр, смеццевы, я б сказаў, піяр. Прорыв у Биофарм – это не копирование самых танных чужих леков, дженериков. Боже мой боже, это створение оригинальных препаратов коштом у миллиарды долларов и десятигоддзі працы. Это немагчыма ў ізаляванай краіне з дырэктыўнай эканомікай, адкуль, кідаючы ўсё, лавінай уцякаюць лепшыя кадры зараз. Падчас пандэміі COVID-19 Белвітунефарм абвяшчалі ўдзельнікам у распрацоўванні айчыннай вакцыны ад хваробы. Але пра рэальны аб'ём яе вытворчасці і вынікі выпрабаванняў інфармацыі дасюль няма, хаця выдаткаваныя былі некалькі дзясяткаў мільёнаў долараў. Аб'ядноўваць у Беларусі любяць ад калгасаў да машынабудаўнічых, цэментных ці дрэваапрацоўчых заводаў. Што праўда, пакуль ніводная такая рэформа не прывяла да адчувальных вынікаў. Гэтыя галіны ўсцяж не выйшлі на акупляльнасць і утрымліваюцца пры жыцці выключна дзякуючы дзяржаўным уліванням. Руслан Ігнатовіч, Белсат. А ў сталіцы праходзіць грамадскае абмеркаванне новага генеральнага плану Менску. Дакумент будзе вызначаць развіццё горада і агламерацыі да 2030 года. Але людскіх заўваг і прапановаў вы там не пабачыце. Чыноўнікі прымаюць іх на сваю паштовую скрыню. Сярод асноўных зменаў адмова ад 3-й кальцавой, будаўніцтва 4-й лініі метро, а новае жытло перадусім у гарадах-спадарожніках. Па ключавых момантах генплану прайшлася наша журналістка Юлія Цяльпук. Сталіца хутка расце. Зацвярджаючы генеральны план Менску 9 гадоў таму, чыноўнікі меркавалі, што да 2030-го насельніцтва не перакрочыць 2 мільёнаў. Сёння план карэктуюць, называюць лічбу 2 мільёны 30 тысяч і прызнаюць, шмат што ідзе не па плане ўжо не першы год. Оперативно требовалось решать задачи реализации многофункционального комплекса «Северный берег» с размещением новых объектов жилищного строительства. Порядка 5,5 миллионов квадратных метров, строительством международного выставочного центра, центра международной торговли. Генеральны план Менску – заканадаўчы акт, таму выконваць трэба абавязкова. Мэты ў будаўніцтве і рэнавацыі жытла, інфраструктуры, транспарту і паркавай паласы. Буйны праект «Паўночны бераг» упісалі ў план заднім числом. Ёсць і такія аб'екты, якія незаконна знішчылі. Аўтавакзал маскоўскі, там быў як адзін з асноўных элементаў наземнага грамадскага транспарта. Генплан зацверджваецца законам і гэтак далей. Калі было патрэбна, гэта аўтавакзал быў знесен. Тым не менш, арыентыр для развіцця сталіцы апублікавалі. Апроч паўночнай часткі Менск пашырыцца і на поўдні, а таксама ў раёне нацыянальнага аэрапорту. Асноўную стаўку, аднак, робяць на ўшчыльненне забудовы. У Сухараве-Лошыцы, раёне Менск-Свет, на месцы былой птушкафабрыкі, на Новавіленскай і на тэрыторыі заводу «Агат», за Менскай кругавой дарогай у Дегтяроўцы, Шчомысліцы, Сенніцы і Ельніцы.
Будзе адбывацца тое, што адбываецца. То бок узяць нейкую зямлю гарадскую, якую можна танна забудаваць, зрабіць там чалавейнік, зрабіць піар і маркетинг, быццам бы там Дубай будуецца, вось, прадаць беларусам утры-дорага, зарабіць на гэтым грошы, вывезці іх у Эміраты. Вось такой схематоз, ён як працаваў, так і будзе працаваць. У сіле застаецца стратэгія зносу прыватнага сектару ўздоўж магістраляў. Падрыхтавацца жыхарам вуліцаў Арлоўскай, Богдановича, Волгоградскай, Аэрадромнай і іншых. Людзей расселяць па спальных раёнах Менску. Такімі спальнікамі сталіца перанасычаная, кажа аўтар YouTube-каналу «Фактар гораду». Унутры бракуе крамаў, кавярняў, цырульняў і іншых паслуг. Людзі больш ездзяць і перагружаюць магістралі. Дапамагчы мае 4-я лінія метро, якая застаецца актуальнай. А вось ад 3-й колавай адмовіліся на карысць зялёных зонаў. Невыканальнымі мэтамі чыноўнікаў Уладзімір Кавалкін бачыць плюс 120 тысячаў насельніцтва ў гарадах-спадарожніках Менску. Прапісана, што там трэба будаваць больш сацыяльнай інфраструктуры, жытла і ствараць працоўныя месцы. Сістэмныя інвестары ў Беларусь не прыйдуць. Прыйдуць вось усякія авантурысты, махляры, якія там на сяброўстве з Лукашэнкам спрабуюць нешта зарабіць. Новы план вынеслі на грамадскае абмеркаванне ў непублічным выглядзе. Вашыя прапановы і заўвагі прымаюць да 27 жніўня на e-mail адміністрацыі Маскоўскага раёну Менску. Юлія Цяльпук, Белсат. На навінаў спорту футбольны Нёман піша гісторыю. Упершыню ў гісторыі клуб з горадні пераадолеў 3 этапы лігі канферэнцыяў і працягвае барацьбу за выхад у асноўны раунд турніру. Напярэдадні Нёман здзейсніў валявую перамогу па выніку 2 гульняў з фарэрскім Кавой Клаксквойкам. Ян Федарович працягне тэму. Хаос у распранальні гарадзенскага Нёмну. Футбалісты беларускага клубу святкуюць драматычную перамогу над супернікамі з фарэрскіх астравоў. У першай гульні 3-го раунду кваліфікацыі лігі канферэнцыяў гарадзенцы саступілі з лікам 0-2. Аднак у матчы ў адказ перамаглі 2-0. Прычым абодва мячы беларускія футбалісты правялі ў канцы 90 хвілінаў гульні. Лёс двубою з фарэрцамі быў вызначаны ў серыі пенальці. Свае ўдары гульцы Нёмну выканалі бездакорна. Не хотелось доводить дело до пенальти, но получилось как получилось. Нёман упершыню ў гісторыі пераадолеў 3 раунды ў Еўракубках. На дадатак, гэта адзіны беларускі клуб, які працягвае сёлета выступ у еўрапейскіх турнірах. Зрэшты, параза ў першай гульні з Клаксвойкам выклікала крытыку ў Беларусі. Маўляў, гулялі з аматарамі з маленькай краіны і гарадка з насельніцтвам меней за 5000 асобаў. Передаем привет белорусским сантехникам и электрикам. Кто-то жало свое открыл, что мы играли с электриками. Так что этим асанізатарам привет. Насамрэч, Кауй Клаксвойк не такі просты. Ён упэўнена лідаруе ў сваім чэмпіянаце. У складзе каманды ёсць легіянеры з Еўропы, Афрыкі ды Паўднёвай Амерыкі. А трансферная вартасць гульцоў Клаксвойку і Нёмну хай і на карысць беларускага клубу, але супастаўная ў лічбах. Да таго ж, 2 гады таму гэты фарэрскі клуб дайшоў да групавой стадыі лігі канферэнцыяў. Нёман так высока пакуль не ўздымаўся. Ці ўдасца сёлета такое здзейсніць гарадзенцам? Наступны супернік іспанскі Раё Вальлекано, зусім іншага ўзроўню. Агульны кошт гульцоў клубу з Мадрыду складае болей за 70 мільёнаў еўраў. Першы матч пройдзе на нейтральным полі ў Вугоршчыне 21 жніўня. Гульня ў адказ у Іспаніі праз тыдзень. Пераможца двубою згуляе ў асноўным раўндзе лігі канферэнцыяў. Ян Федарович, Белсат. У аб'ектыве ставім кропку, ставце ўпадабанні, каментуйце нашу трансляцыю, калі гэта для вас бяспечна. Таксама чытайце наш тэлеграм, там навінаў яшчэ больш, а каб перайсці на яго QR-код на вашых экранах. Эфір працягне студыя Белсат, якую мы правядзем для спадарства разам з Юліяй Лабанавай. Вітаю і я, спадарства ў цэнтры увагі. Сёння відавочна сустрэча Дональда Трампа і Владзіміра Пуціна на Алясцы, а таксама званок Дональда Трампа Лукашэнку. Чакайце, мы абавязкова распавядзем падрабязнасці, а пакуль жа запрашаю спадарства на агляд найцікавейшых публікацыяў з нашай інтэрнэт-старонкі.
Хто выйдзе пераможцам з сустрэчы на Алясцы? На чым палягае метад вядзення перамоваў Пуціна і ці мае Дональд Трамп што супрацьпаставіць кіраўніку Крамля? Напярэдадні старту саміту, які можа стаць вызначальным у спыненні вайны ва Ўкраіне, журналістка нашага сайту Ганна Калтыгіна сабрала думкі аналітыкаў, дыпламатаў і аналітыкаў. Метод Путина – гэта прафесійная хлусня, распавядае былы прэзідэнт Францыі Франсуа Аллянд. У 2015 годзе ён разам з Ангелаю Меркель ужо намагаўся прымусіць Пуціна спыніць расійскую агрэсію на ўсходзе ўкраіны. На думку Аллянда, сам факт такой сустрэчы ўжо можна лічыць поспехам Расіі, а ў хадзе перамоваў з Трампам Пуцін будзе цягнуць час, рабіць доўгія гістарычныя адступленні, але не пакажа рэальнага жадання дамаўляцца. Яму няма куды спяшацца. Ён ведае, што застанецца ва ўладзе праз месяц, 2 гады, а можа і да канца жыцця. Трамп спяшаецца, бо паабяцаў залагодзіць усе сусветныя канфлікты і хоча выніку. На думку былога спецпрадстаўніка США і аналітыка CNN у глобальных пытаннях Брэта Макгерка, Пуцін сапраўды едзе на Аляску з думкамі, што зможа маніпуляваць Трампам. Аднак апошнія замежна-палітычныя крокі амерыканскага лідара даюць Дональду Трампу магчымасць будаваць дыялог з пазіцыі сілы. Расейцы за сталом перамоваў лічаць сябе мядзведзямі ў танцы. А калі вы сабраліся танчыць з мядзведзем, то ён вызначае, калі і як танец скончыцца, калі толькі вы не большы мядзведзь. Пра чаканні еўрапейскіх палітыкаў адносна вынікаў сустрэчы на Алясцы і пра тое, які вынік перамоваў кожны з бакоў зможа лічыць уласнай перамогай, чытайце ў артыкуле Ганны Калтыгінай на belsat.eu. Ці існуе ў беларускім дэмакратычным руху апазіцыя да апазіцыі? І ў чым канкрэтна палягае незадаволенасць з боку некаторых палітычных сілаў дзеяннямі офісу Святланы Ціханаўскай, аб'яднанага пераходнага кабінету і бальшыні ў каардынацыйнай радзе? Адказ на гэтае пытанне шукае наш калега Алесь Новаборскі ў серыі публікацыяў на старонцы Белсату. Гэтак сябра каманды Віктара Бабарыкі, сакратар каардынацыйнай рады Іван Краўцоў, мяркуе, што дзейнасць апазіцыйных структураў не будзе мець уплыву на палітычны расклад у Беларусі ў будучым. Ён лічыць бесперспектыўную пабудову за межамі краіны інстытуцыяў протаўраду, ды сцвярджае, што пазіцыі бальшыні ў дэмакратычных сілах скіраваныя не на беларусаў у краіне, а на палітыкаў заходніх дзяржаваў, на падтрыманні якіх і трымаецца бальшыня. Краўцоў зазначае, браць удзел у палітычным працэсе ў Беларусі каманда Бабарыкі ў будучым плануе ў выглядзе уласнай партыі «Разам». Калі прыпыніцца вайна ва ўкраіне, а заходнія амбасады пачнуць вяртацца ў Менск, то і патрэба захаду ў тых тэзах, што агучваюцца ОСЦ, АПК, КР, будзе значна ніжэйшая. Краіны з захаду зноўку пачнуць арыентавацца хутчэй на тое, што адбываецца ўнутры краіны, а не ў замежжы. Ці здольныя іншыя айчынныя палітыкі скласці канкурэнцыю Святлане Ціханаўскай і ўзяць на сябе ролю дэмакратычных лідараў? І хто ці што ім у гэтым замінае? Чытайце ў серыі публікацыяў Алеся Новаборскага на старонцы Белсату. Новыя правілы паступлення ў ВНУ Польшчы для замежнікаў цяпер. Для залічэння патрэбны моўны сертыфікат узроўню не ніжэй за Б2, што паралізавала набор абітурыентаў, зазначаюць у супольным звароце рэктары польскіх універсітэтаў. Тым часам замежныя абітурыенты склалі петыцыю, якой патрабуюць перанесці на год увядзенне новых правілаў, а сёлета прызнаваць вынікі ўнутраных моўных тэстаў ВНУ. Журналістка нашага сайту Ганна Ганчар паразмаўляла з адною з аўтарак звароту. Дар'я зазначае, што новаўвядзенне польскіх уладаў закранула прыблізна 10 тысячаў замежных абітурыентаў. Дзяўчына звяртае ўвагу, найбліжэйшы дзяржаўны іспыт на веданне польскай мовы на ўзроўні Б2 запланаваны толькі на люты 2026 года, а месцаў у прыватных цэнтрах здачы іспытаў на найбліжэйшыя месяцы ўжо няма. Да таго ж шэраг абітурыентаў папросту не можа без моўнага сертыфікату атрымаць студэнцкай візы, каб прыехаць у Польшу на іспыт і атрымаць сертыфікат. Для іх сітуацыя ператвараецца ў замкнёнае кола. Якія шляхі выйсця сітуацыі прапануюць польскія чыноўнікі ад адукацыі і як развязанню праблемы беларускіх абітурыентаў намагаюцца дапамагчы дэмакратычныя сілы? Чытайце на belsat.eu.
Іржавыя, састарэлыя ці проста не працуюць. Жыхарка Мазыра паскардзілася ў сацыяльнай сетцы TikTok на стан атракцыёна ў гарадскім парку. Мае калегі з інтэрнэт-рэдакцыі датэлефанаваліся да мясцовых чыноўнікаў і запыталіся, чаму ў вялікім раённым цэнтры няма куды адвезці сваё дзіця. Паводле аўтаркі відэа, атракцыён «Вясёлыя горкі» стаіць у парку яшчэ з ейнага дзяцінства і відавочна дажывае апошнія дні. Тое ж датычыць і арэляў званочак. Яны параслі травою і заіржавелі. Знікла ў парку чортава кола, стаіць пустым аўтадром. І нават нядаўна адкрыты атракцыён «Каліпса» прапрацаваў усяго 2 гады. Корэспандэнты Белсат.ЭУ патэлефанавалі ў Мазырскі райжилкамгаз. Там апавялі, што на баланс у парку 8 атракцыёнаў, і некаторыя ўсё ж такі дапушчаныя да працы. Аднак адкрываюць іх выключна ў выходныя дні. Што азначае тэлефонная размова Дональда Трампа і Лукашэнкі? Глядзіце ў эфіры студыі Белсат, куды гаспадарства і запрашае. Гаспадарства, працуем у жывым эфіры. Віталь Бабін, Юлія Лабанова, гэта студыя Белсат. І, канешне ж, сочым за перамовамі на Алясцы, а таксама абмяркоўваем сённяшні званок Дональда Трампа Александру Лукашэнку. Дарэчы, прэс-служба Лукашэнкі ўжо пацвердзіла, што гэты званок быў ініцыяваны амерыканскім прэзідэнтам. І пытаемся таксама у гэтым кантэксце у вас, шаноўныя нашыя гледачы, чаго чакаць ад перамоў Трампа і Пуціна. Перамір'ем, спыненнем агню, працягам вайны альбо нічым добрым. Дык вось за апошні варыянт прагаласавала больш за палову нашых гледачоў. Ну а да перамоваў, якія могуць змяніць свет, засталіся лічаныя гадзіны. Доўгачаканая і, магчыма, лёсавызначальная сустрэча Дональда Трампа і Владзіміра Пуціна мае адбыцца на Алясцы сёння ўвечары прыблізна о 22 гадзіне паводле беларускага часу. Месцам дыялогу двух прэзідэнтаў абралі амерыканскую вайсковую базу Элмендорф-Річардсон у Энкериджы. Меркаваны фармат сустрэчы спачатку гутарка Трампа і Пуціна сам-насам з удзелам перакладчыкаў. Затым да перамоў далучацца дэлегацыя, а потым плануецца супольная прэсавая канферэнцыя. Аляска сталася цэнтрам сусветнай увагі. Там ужо збіраюцца амерыканскія і расійскія дэлегацыі. Галоўная тэма перамоваў – вайна ва ўкраіне. Напярэдадні Дональд Трамп заявіў, што імавернасць паспяховага зыходу сустрэчы з расійскім прэзідэнтам складае 75%. Дапускае амерыканскі прэзідэнт і тэрытарыяльныя кампрамісы, абмен тэрыторыямі паміж Масквой і Кіевам. Але з агаворкаю, што дамаўляцца мусяць самі бакі, а ЗША – толькі пасярэднік. Дапамагаць Пуціну будуць міністр абароны Андрэй Белавусаў, міністр фінансаў Дзяніс Сілуанаў, а таксама кіраўнік фонду беспасярэдніх інвестыцыяў Кірыў Дзмітрыяў. Таксама міністр замежных справаў гэтай краіны Сергей Лаўроў. Цікава, што ён прыбыў у гатэль Энкариджы ў Шведры з надпісам «СССР». З амерыканскага боку, акрамя Трампа, чакаецца ўдзел у перамовах дзяржаўнага сакратара Марка Рубьё, міністра фінансаў Скотта Бэсента, кіраўніка CIA Джона Рэдкліфа, міністра гандлю Гаварда Латніка, спецыяльнага прадстаўніка прэзідэнта Стыва Віткафа, прэс-сакратара Кэролайн Левіт. Дональд Трамп мяркуе, што сустрэча можа стацца паваротным момантам у гісторыі. Ён таксама не выключыў выхаду з перамоваў, калі яны не будуць паспяховыя. Я думаю, прэзідэнт Пуцін хацеў бы заключыць угоду. Думаю, каб не быў прэзідэнтам, ён бы захапіў усю Украіну. Гэта вайна, якой не павінна было быць. Калі б я не быў прэзідэнтам, на мой погляд, ён бы палічыў за лепшае з'ехаць і захапіць усю Украіну. Але я прэзідэнт, і ён не збіраецца са мною звязвацца. У Крамлі чакаюць, што сустрэча дапаможа перазапусціць стасункі паміж Расіяй і ЗША. Расійскія прадстаўнікі таксама разлічваюць на абмеркаванне шырэйшага кола пытанняў апроч Украіны. Владзімір Зеленскі і еўрапейскія саюзнікі падкрэсліваюць, мір не можа быць дасягнуты без іх удзелу. Напярэдадні сустрэчы на Алясцы Владзімір Зеленскі правёў віртуальныя перамовы з Трампам і еўрапейскімі лідарамі, каб данесці пазіцыю Украіны. Ну і спадарства, яшчэ адна вельмі важная навіна. Дональд Трамп і Александр Лукашенко правялі тэлефонную размову, прычым прэзідэнт ЗША выйшаў на сувязь проста з борта Air Force One, які ляціць
ляцеў на Аляску на сустрэчу з Владзімірам Пуцінам. Паводле прэзідэнта ЗША гутарка атрымалася выдатнай. Палітыкі, акрамя тэмы вызвалення палітычных вязняў, закранулі візіт прэзідэнта Расіі ў ЗША, з чыёй ініцыятывы адбылася тэлефонная размова. Ну вось пул першага сцвярджае, што з ініцыятывы амерыканскага прэзідэнта. Нават не пул першага, а гаспадар Рыбакоў, які працаваў перакладчыкам падчас гэтай тэлефоннай размовы. Гаспадарства, ўжо цяпер з намі на відэасувязі Александра Філіпенка, палітолог-амерыканістка, міжнародны аглядальнік Breakfast Show. Александра, вітаем вас. Дзякуй, што далучыліся да нас у эфіры. Добрый вечер, спасибо за приглашение. Ну, вось гэтыя перамовы Дональда Трампа, Владзіміра Пуціна будуць адбывацца. Па-першае, гэта першыя асабістыя перамовы пасля вяртання Дональда Трампа ў Белы дом. Яны будуць адбывацца на авіябазе з часоў халоднай вайны. І гэтыя прыкметы неяк даюць падставы апасення Кіеву, што ўсё ж такі, можа быць, варта чакаць пэўнай здрады, калі так яе назваць. Так? Нібыта Дональд Трамп абяцаў не прымаць лёсавызначальных рашэнняў без Кіева, але Владзімір Зеленскі на Аляску не ляціць. Чаго чакаць, на вашу думку? Ну, во-первых, нужно сказать, что Дональд Трамп действительно всячески занижает ожидания. Вот это не характерно для Дональда Трампа. И кажется, что он ожидает, что, в общем-то, никаких прорывов здесь не будет. Дональд Трамп несколько раз сказал о том, что это будет listening exercise. То есть, получается, упражнение по выслушиванию позиции другой стороны. Вот, конечно же, кажется, что Дональд Трамп уже устал выслушивать различные кремлевские монологи Владимира Путина, но, тем не менее, Песков заявил о том, что встреча Дональда Трампа и Владимира Путина может продлиться 6-7 часов. Звучит это как угроза, вообще кажется, учитывая, как действительно Владимир Путин любит пускаться в различные монологи, исторические в том числе, хотя среди тех, кто летит вместе с Владимиром Путиным, который уже, его самолет уже вошел в американское воздушное пространство недавно, вот нет там Мединского, историка, так называемого историка, который, собственно говоря, любят рассказывать о том, что уже происходило в 1250 году, о чем неоднократно говорил Марк Рютте, генсек НАТО. Поэтому ожидания занижены от самого Дональда Трампа. Дональд Трамп говорит о том, что это только начало переговоров. Вообще обычно саммиты, встречи, вот такого рода, в особенности встречи, это финал переговорного процесса. А Дональд Трамп говорит, что это только самое начало, и самые важные встречи будут впереди. Вот, дальше встреча с Владимиром Зеленским. Поэтому Дональд Трамп всячески пытается эти ожидания занизить для того, чтобы его американцы, собственно говоря, американские граждане не требовали каких-то результатов от Дональда Трампа. Ведь стоит вспомнить о том, каждый раз, когда Дональд Трамп куда-то ехал, о чем-то договариваться, он говорил, что это будет самая замечательная встреча, самая успешная, он обо всем договорится, и он сможет всех уговорить сделать так, как он считает нужным. Здесь ничего подобного мы не слышим. Наоборот, вот это вот listening exercise, упражнение по выслушиванию позиции другой стороны. Здесь Дональд Трамп, получается, выступает как, собственно говоря, лидер западного сообщества, человек, который должен потом уже говорить с другими представителями, в первую очередь с Владимиром Зеленским. Александра, як бы вы пракаментавалі гэтыя дэталі, калі міністр замежных спраў Расіі Лаўроў прыязджае ў джэмперы з надпісам СССР, альбо Маргарыта Сіманян заявляе, што расійскіх журналістаў на Алясцы пакармілі котлетамі па-кіеўску? Ну, все это, конечно же, абсолютно в стиле российской дипломатии, скажем так. Давайте вспомним, как недавно Владимир Путин вручал Стиву Уиткофу орден Ленина. Орден Ленина, который не является уже государственной наградой, но абсолютно такой вот жест, типично символический жест. Ну, плюс еще, конечно, многие обсуждали, что российская делегация, часть российской делегации полетела в США, полетела на встречу с Дональдом Трампом
на том самом кокаиновом самолете, то есть на самолете, который был замечен вот в деле в аргентинском расследовании о том, что 400 килограмм кокаина перевозились диппочтой, возможно. Ну, вот эти все детали, включая вот эту футболку СССР, вот это все отвлечение внимания, вот это все, что делает очень хорошо всегда российская делегация и вообще российская страна, вот это отвлечение внимания, собственно говоря, КГБ так и любят работать, главное замутить воду и в этой мутной воде что-то там водить руками и чего-то добиваться в то время, как все отвлечены какими-то другими вопросами. Это все, конечно же, та же самая теория затопленного пространства, о которой говорил один из архитекторов по первой победы Дональда Трампа Стив Беннон, вот это отвлечение внимания. И давайте посмотрим, сколько в целом информации по этой встрече. Информации, а главное дезинформации, источников, неназванных источников, сколько всего происходит вокруг этого, и ничего мы не знаем конкретно. Мы не понимаем, каким образом будут происходить переговоры, о чем именно будут говорить. Будут ли говорить только об Украине, или будут говорить о стратегических наступательных вооружениях, или будут говорить о, например, ДРСМД, о ракетах средней и меньшей дальности, или будут говорить об Арктике, или будут говорить о Китае, о чем будут говорить, мы до сих пор не знаем. Так много вбросов, так много дезинформации по этому поводу, что мне кажется, вот эта футболка СССР и это видео, которое было опубликовано российскими пропагандистами, где, значит, танцоры, один в костюме с американским флагом, другой в костюме с российским флагом танцуют и как-то вместе вспоминают историю американо-российских отношений. Вот это все те самые элементы теории затопленного пространства, когда в действительности очень много шума, но непонятно, что в действительности будет обсуждаться и как по-настоящему будет проходить эта встреча. А ці можа нам пра нешта сказаць склад дэлегацыі, бо там, прынамсі з расійскага боку, вельмі шмат спецыялістаў з эканамічнай галіны. Ці можа такім чынам Трамп мае намер выкарыстаць такія карты, зняць частку санкцыяў з Расіі, або вось у медыях праскальзвалі таксама гіпотэзы, што Трамп можа прапанаваць здабычу рэдказямельных металаў разам з Расіяй ці іншых карысных выкапняў. Что вы думаете? Безусловно, наверняка это именно так, потому что помимо Путина, конечно же, глава МИД Сергей Лавров, помощник президента Юрий Ушаков, это все понятно, министр обороны Андрей Белоусов, министр финансов Антон Силуанов и спецпредставитель по инвестиционно-экономическому сотрудничеству Кирилл Дмитриев. Вот это все, так скажем, про успешный успех, скажем так, но учитывая, что, конечно же, Кирилл Дмитриев в очень хороших личных отношениях со Стивом Уиткоффом, спецпосланником Дональда Трампа, с американской стороны госсекретарь Марко Рубио, министр торговли Говард Латник, министр финансов Скотт Бессон, директор ЦРУ Джон Рэдклифф, замглавы администрации Белого дома Дэн Сковино, конечно же, вице-президент Джей Ди Венс, ну и глава аппарата Белого дома Сьюзи Уайлс и пресс-секретарь Кэролайн Левит. Вот эти делегации и будут встречаться. Конечно же, тема финансов, тема торговли. Вот, пожалуйста, с обеих сторон она представлена. Соответственно, мы понимаем, что и тема санкций тоже может звучать, безусловно. И тема Арктики, и вот это вот одна из важнейших тем для Дональда Трампа. Вспомним, что президентство Дональда Трампа начиналось с того, что мы все обсуждали, Гренландия будет 51-м штатом США или все-таки 52-м, потому что 51-м будет Канада. Что-то мы об этом забыли. Тема Арктики присутствовала с самого начала президентства Дональда Трампа. Ну и, конечно, стоит вспомнить, что в 2018 году знаменитое приарктическое государство Китай, точнее Китай, действительно назвал себя приарктическим государством в 2018 году и начал разрабатывать арктическую стратегию, хотя Китай от полярного круга отделяет 1500 километров. Но, тем не менее, вот оно, сотрудничество с Россией, Китай, который, например, строит свои ледоколы, вот это все очень волнует американскую сторону. И вообще тема Арктики не только из-за Северного торгового пути, который в 3 раза сокращает путь товаров из Китая в Европу и в США,
но и из-за тех самых, в том числе и природных ресурсов Арктики, как раз и доступ к ним. Вот это все может получить Китай, если будет близко сотрудничать с Россией. Ну а для Дональда Трампа как раз именно этого он не хочет допустить, экономического возвышения и усиления Китая. Поэтому вообще, если тема будет в том числе и экономическая, и финансовая, то, конечно же, призрак Китая здесь или тень Китая здесь в полной мере присутствует. Но самое главное, это все, конечно, возможно обсуждать, но решения, договоренности, договоры в принципе не могут быть приняты без подписания хотя бы прекращения огня. Я уже не говорю про мирную сделку, но хотя бы прекращение огня. Потому что у Дональда Трампа, помимо ситуации с его, конечно, силой, так сказать, усилением президентского кресла с приходом Дональда Трампа, такая немного суперпрезидентская власть сейчас в США, но тем не менее, все-таки выборы в 2026 году, выборы в Конгресс, которые очень важны для республиканской партии. И вот сейчас, вчера, буквально и не случайно, вчера Pew Research Center, второй по важности социологический центр США, опубликовал свой очередной опрос. Каждый месяц они его проводят. 50% американцев считают Россию врагом США. До речі, зараз акурат і хотели бы мы показать вось один матэрыял, звязаны з гэтым. Александра, тым не менш будем сачыць за развіццём падзеям. Вам вялізны дзякуй за тое, што знайшлі час, далучыліся да нашага эфіру. Александра Філіпенка, палітолог-амерыканістка і міжнародны аглядальнік, была ў нашай студыі. Ну а цяпер, спадарства, паглядзім, як у Энкарэджы сустракаюць Уладзіміра Пуціна. Няма прычынаў, праз якія Трамп павінен быць тут, а Пуцін не павінен быць у Злучаных Штатах. Ён ваенны злачынец. Гэта як пара злачынцаў, якія падзяляюць свет. Вось як я гэта бачу. Калі ён хоча міру, прэч з Украіны. Вось і ўсё. Ну, ўжо цяпер абмяркуем тэму гэтага раптоўнага, нечаканага для ўсіх у нас званка Дональда Трампа. Александру Лукашенку з намі на відэасувязі ўжо цяпер. Валер Карпалевіч, палітычны аглядальнік Радыё Свабода. Спадар Валер, добрый вечар. Дзякуем, што знайшлі час, каб далучыцца да нашага эфіру. Вітаю. Спадар Валер, на вашу думку, гэты тэлефонны званок Дональда Трампа і падзяка за вызваленне палітычных вязняў, што яна можа азначаць? Гэта такі крок для таго, каб вызваліць іншых 1300 асобаў, пра якіх казалася ў цытаце, або гэта сведчыць пра тое, што ўвогуле чакае нейкае пацяпленне адносінаў з рэжымам Лукашэнкі? Ну, пацяпленнем гэта назваць, конечно, можна. Но тут, бачите, мне падаецца, адбываецца контакты по двух розных треках. Першы трек – это вот палізняволеныя, а другі трек – гэта як Вашингтон разглядае Лукашенка і Беларусь, як чыннік перамоваў США і России пра мір ва Украіне. Так, офіцыйна Трамп патлумачыў гэты званок, што вось я пазваніў, каб падзякаваць Лукашенку за вызваленне 16 палізняволеных, і мы там абмеркавалі 1300 зняволеных. Але я б звярнуў увагу на момант, калі гэта тэлефанаванне адбылося. Фактычна яно адбылося ў момант, калі Трамп знаходзіўся ў самалёце, ляцеў на Аляску для перамовы з Пуціным. І вось якраз за 6 гадзін да перамоваў з Пуціным Трампу спатрэбілася размова з Лукашенко. І тут гаворка, на мой погляд, не толькі пра тое, што Беларусь разглядаецца як некі дадатковы канал сувязі з Масквою. Як пра гэта можна было думаць пасля гэтых 5 раундаў перамоваў, якія адбыліся ў Менску, пасля візіту Кіта Келага ў Мінск. Але цяпер
за 6 гадзін да перамоваў як бы перадаваць нешта Пуціну праз Лукашэнку сэнсу няма. Я думаю, что по нейкіх прычынах амерыканская адміністрацыя і каманда Трампа лічыць Лукашэнку чалавекам, які мог бы быць, ну я не ведаю, спецыялістам по Пуціну, экспертам по Пуціну, які мог бы параіць нешта Трампу, як лепш дамовіцца з Пуціным пра перамовы, пра мір ва ўкраіне. Чаму такія ўяўленні з'явіліся у каманды Трампа, мне цяжка сказаць, ну але вось гэтае тэлефанаванне уже на борту самалёта падчас паездкі да Пуціна, ну, мне падаецца, што менавіта ў гэтым выглядзе, у гэтай ролі Вашынгтон разглядае Лукашэнка. Ну, а ўсё астатняе, гэта, мне падаецца, так, антураж, дыпламатычная ветлівасць, запрашэнне ў госці, абяцанне сустрэчы хуткай. Гэта ўсё, як бы, элементы дыпламатычнага этыкету. Спадар Валер, на ваш погляд, ці гэты званок Трампа і далейшыя кантакты з Александром Лукашэнкам могуць паўплываць на далейшае развіццё падзеяў, вызваленне ўсіх палітвязняў, спыненне рэпрэсіяў і дэкрыміналізацыя грамадска-палітычнага жыцця ў Беларусі, як на тое звяртае ўвагу Павел Латушка? Ну, ведаеце, хацелася б пра гэта думаць і хацелася б у гэта верыць. Але я вот звярну увагу на трошки розныя акцэнты пра гэтых палітвязняў у паведамленнях самого Трампу і паведамленнях, скажем, тэлеграм-канала Пола Перша, прэсавай службы Лукашэнкі. Калі Трамп кажа, што мы абмеркавалі пытанне пра вызваленне 130 зняволеных, ну, гаворка, зразумела, пра палітычных зняволеных. Это слово палітычных. 1300, да. Хоць гаворка пра палітычных не ішла, але, я так разумею, все разумеюць добра, пра што гаворка. То у паведамленні Пола Першага як бы пра гэта сказана трошкі так абцякаема, што, маўляў, ну, як бы, да, мы будзем працаваць над гэтым. То бок вельмі вялікі элемент непэўнасці. Таму асцярожны аптымізм ёсць, але я б не перабольшваў менавіта гэты трэк. Побачыце, яны неяк ідуць паралельна, перакрыжоўваюцца, але ну, ўсё ж такі гэта паралельна. Вы ўжо згадвалі, што праўдападобна Лукашенка не з'яўляецца пасярэднікам паміж Уладзімірам Зеленскім і Дональдам Трампам, але нейкім дарадцам дзякуй за ўдакладненне. Так, але нейкім дарадцам можа быць. Якія выгоды тады ад такой супрацы для Лукашэнкі могуць быць? Зразумела, што угоды добрыя, не дрэнныя, і яны ўжо з'явіліся. Значыць, Трамп назваў Александра Лукашенко паважаным прэзідэнтам Беларусі, што вельмі важна і што азначае пэўны разварот у палітыцы. Таму што, нагадаю, дасюль заходнія краіны, у тым ліку США, не прызналі вынікаў прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі 2020 году, не прызналі Лукашенко законна абраным прэзідэнтам, прынимали Светлану Ціхановскую, ну, у Европе дасюль прынимаюць на самым высокім узроўні. Вось, і на гэтым тле прызнання Трампам Лукашэнкі прэзідэнтам Беларусі, ну, пэўны разварот. І гэта азначае для Лукашэнкі так. Гэта вялікі плюс для яго. Гэта практычна пэўны прарыў ізаляцыі. Правда, тут весь вялізны разрыв паміж пазіцыяй США і пазіцыяй Европы, но тым не менш гэта так. Але на што я б хацеў бы звярнуць яшчэ увагу. Фактычна, вось гэты званок Трампа Лукашэнку як бы ў пэўным сэнсе умацоўвае суб'ектнасць Беларусі.
То бок Вашингтон не лічыць Беларусь сатэлітам России, а Вашингтон лічыць Беларусь і Лукашенко як кіраўніка, ну, як бы некім асобым суб'ектам, з якім можна размаўляць пра розныя пытанні. І як бы паралельна з перамовамі з Пуціным. Ну, гэта ўмацоўвае не толькі пазіцыю Лукашенко, гэта ўмацоўвае ў пэўным сэнсе незалежнасць Беларусі. Вось, і мне падаецца, вось, гэта вельмі важна. Вельмі важна, калі глядзець на статус Беларусі. І гэта значыць, гэты статус в пэўным сэнсе прызнаецца як некі элемент, ну, скажем так, перамоўнага працэсу па прымірэнню ва ўкраіне. Вельмі слушнае назіранне, спадар Валер. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову, за гэты каментар. Валер Карбалевіч, палітычны аглядальнік Радыё Свабода, быў з намі на відэасувязі. Спадарства, яшчэ праз хвіліначку да нашага эфіру далучыцца кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення, а таксама намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі Павел Латушка. Акурат абмяркуем з ім гэтую тэму, ну і апошнюю тэзу спадара Валерыя Карбалевіча адносна таго, што у дадзеным выпадку паказваецца безумоўная суб'ектыўнасць, умацоўванне суб'ектнасці самой Беларусі. Ну і спадарства, нагадваю, што вы можете прымаць удзел у нашым эфіры, у трансляцыі пад YouTube ёсць апытанне, яно ананімнае, таму бяспечнае, прымайце, калі ласка, удзел, мы абавязкова распавядзем пра вынікі і таксама падтрымайце нас каментаром або лайкам, так трансляцыю пабачыць яшчэ больш людзей, як зрабіць гэта бяспечна, знойдзеце інструкцыю там жа пад трансляцыяй у YouTube. Што яшчэ з апошняга? Прэсавая сакратарка Лукашэнкі Наталья Эйсмонт заявіла, што Лукашенко паведаміў Дональду Трампу, што праца па вызваленню палітычных зняволеных не спыняецца. І ў гэтым напрамку працавалі і працуем, так кажа прэсавая сакратарка. Пры гэтым заўважым, што ўпершыню, напэўна, на такім высокім узроўні за апошнія гады Александра Лукашэнку адзін з лідараў дэмакратычнай дзяржавы, у дадзеным выпадку Злучаных Штатаў Амерыкі, называе высокапаважаным прэзідэнтам. Высокапаважаным прэзідэнтам у той час, як ведаем, што ў Еўропе ў большасці сваёй кіраўнікі дзяржавы адмаўляюцца сустракацца і камунікаваць з Александром Лукашэнкам уже доўгі час, працяглы час. Спадар Павел Латушка падказваюць нам ужо з намі на відэасувязі. Вітаем вас, спадар Павел. Добрый вечер, вітаю вас. Вось апошняя, власна, тэза Валера Карбалевіча. Я яе паўтару, што вось гэты званок Дональда Трампа Александру Лукашэнку паказвае суб'ектнасць Беларусі, што Вашингтон не лічыць Лукашэнку марыянеткай Крамля і вядзе з ім перамовы і, напэўна, пытаецца ў Лукашэнкі пра тое, як жа ж весці гэтыя перамовы з Уладзімірам Пуцінам на Алясцы. А як вы лічыце? Я не думаю, што пра гэта шла размова. Размова шла пра тое, што самае агучыў Лукашенко. І мы напярэдадні неаднойчы, і я даваў каментары, і ў сацыяльных сетках казалі, што Лукашенко хоча дамагчыся ў інтарэсах сваіх і Пуціна правядзення наступнага раунда перамоваў у Беларусі, так званы Мінск-3. І гэта адпавядае інтарэсам Лукашэнкі. І вось гэта сапраўды можа прывесці ў інтарэсах Лукашэнкі да аднаўлення яго суб'ектнасці, да прызнання яго. Гэта дазволіць яму дамагацца таго, каб ён не быў прыцягнуты да адказнасці за злачынства агрэсіі, за ваеннае злачынства, звязанае з вывозам дзяцей, за злачынства супраць чалавечнасці, які ён здзяйсняе на беларускім народзе. І гэта іміджава яго падбудоўвае, калі такія перамовы пройдуць у Мінску. Для Пуціна ён Беларусь разглядае, канешне, як фактычна да сябе дамоў з'ездзіць. Там стаяць расійскія войскі, супрацьпаветраная абарона, таму яму
бяспечна паехаць у Беларусь на такія перамовы, ну і яшчэ не працуе ордэр міжнароднага крымінальнага суда. Я думаю, што менавіта пра гэта размаўляў і з Келагам Лукашенка, наколькі мы ведаем, і пра гэта сёння казаў Лукашенка, запрашаючы прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі наведаць Беларусь. Конечно, з маральнага пункту гледжання мы не можам вітаць факт того, што так звяртаюцца да Лукашэнкі. Для нас ён не прэзідэнт, ён узурпатар, які сілай утрымаў уладу ў 20-м і зараз, фальсіфікуючы, з сілай самапрызначыўся. Але важна выказаць удзячнасць прэзідэнту Злучаных Штатаў Амерыкі за тое, што тэма вызвалення палітзняволеных знаходзіцца ў фокусе яго ўвагі і падтрымліваць дзейнасць як прэзідэнта, так і Дзярждэпартамента США, з якім мы знаходзімся ў пастаяннай камунікацыі па вызваленні ўсіх беларускіх палітзняволеных. Апошні раз я размаўляў з прадстаўнікамі Дзярждэпартамента ў гэтую мінулую суботу у Варшаве. І тады, дарэчы, я сказаў, калі пойдзе развіццё геапалітычнай сітуацыі, пра гэта вось маленькая вакенка геапалітычнай сітуацыі, мы казалі б на канферэнцыі «Новая Беларусь», і Лукашенко будзе хацець, каб з яго знялі санкцыі, то тут, на мой пункт гледжання, я сказаў амерыканцам, дастаткова будзе званка дзяржсакратара Рубіо Лукашенка з умовамі. Ты павінен спыніць рэпрэсіі, вызваліць усіх палітзняволеных. Вось толькі тады можа быць прыпынены санкцыі. Лукашенко працягвае дамагацца і гэтага. Адмены санкцый. Мы зыходзім з пазіцыі, што ён павінен зрабіць першае, спыніць рэпрэсіі, у нас паслядоўная пазіцыя, вызваліць усіх палітзняволеных, і трэцяе, дэкрыміналізаваць грамадска-палітычнае жыццё. Бо калі адбудзецца вельмі добрая, важная рэч, вызваліць палітзняволеных, заўтра на падставе гэтага заканадаўства ён набярэ новых. 50, 100, 150 з'явяцца за некалькі месяцаў, бо ў іх будуць прававыя падставы працягваць рабіць гэтыя ўсе рэпрэсіі. Ці будзе пачутая гэтая пазіцыя дэмакратычных сілаў, або тэлефонны званок Трампа безпасрэдна Лукашэнку можа сведчыць пра тое, што дэмакратычныя сілы, на жаль, губляюць свае пазіцыі, і Лукашенка становіцца больш галоўным суб'ектам у перамовах? Ну это не так, не трэба так глядзець. Яшчэ раз падкрэслю, мы перадалі амерыканскаму боку, вось у меня на стале ляжыць гэтая прапанова па пытаннях, па падыходу да умоў прыастаноўкі санкцый на рэжым Лукашенка перадалі яшчэ на пачатку года. Тады, калі Лукашенка вызваліў амерыканскіх грамадзян, і пазней было шмат сустрэчаў у Светланы Ціханаўскай і ў мяне, і з прадстаўнікамі Дзярждэпартамента, часовым паверным ЗША ў справах Беларусі. І апошняя сустрэча была ў суботу. І нашы, як наколькі я разумею, наш падыход таксама прымаецца амерыканскім бокам. Таму і гучыць гэтая лічба фактычна ўсіх прызнаных палітзняволеных. Мы разумеем з вами, што іх значна болей, да? Але прызнаных па дадзеных праваабаронцаў гэта дысідэнты Бай, хутчэй дае лічбу больш, чым вясна, больш за 1300. Мы дадаткова кажам нашым амерыканскім партнёрам шчыра і адкрыта, але павінны быць спынены рэпрэсіі, бо інакш набярэ новых. Павінна быць змена заканадаўства рэпрэсіўнага, інакш будуць зноў палітычных зняволеных. Але ці вы верыце ў гэта ва ўсё? Ці вы верыце, што толькі гэты званок Трампа... Вы не верыце? А пытанне не ў веры. Пытанне ў тым матывацыі і нашай пазіцыі. Верыш, не верыш, але дамагацца павінен. Мы ставім пытанне вызвалення, мы дамагаемся і будзем дамагацца гэтага. Мы ставім пытанне, што пасля гэтага трэба ісці да нацыянальнага дыалогу, бо ўнутрыпалітычны крызіс, які стварыў Лукашенко, без нацыянальнага дыалогу вырашыць немагчыма. А калі Еўропа, і давайте не забываць, што яшчэ ёсць і Еўрапейскі саюз, які мае самы магутны, самы моцны, самы па ўздзеянню моцны санкцыйны пакет у адносінах да Лукашэнкі, яна яшчэ нічога не сказала. І вось тут мы павінны дамагацца ад Лукашэнкі ісці на тое, каб адбыўся круглы стол. І гэты значны санкцыйны пакет павінен быць выкарыстаны. Мы ставім гэтыя мэты, бо еўрапейцы хочуць, каб у рэгіёне была бяспека. Калі ўнутры Беларусі будзе Лукашенко і прарасійскі такі рэжым рэпрэсіўны, то бяспекі ў рэгіёне не будзе. Гэта мэты ставяць усе. Вы лічыце рэальным завяршыць вайну ва Ўкраіне. Хтосьці скажа нерэальна, але мэту ставяць. Так і мы ставім мэту. Рэальна хтосьці скажа не, але мэту мы ставім, мы да яе крочым. Як на Алясцы, спадар Павел, на ваш погляд, ці будзе ўвогуле закранацца кантэкст Беларусі ў размове паміж Трампам і Владзімірам Пуцінам? І калі так, на што можа настаяць у дадзеным выпадку прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі?
Я думаю, што ўжо гэта пытанне у павестцы, бо ўжо адбылася гэта размова, так што лічыце, што яна ўжо знаходзіцца. Зразумела, што пытанне Беларусі будзе падымацца ў кантэксце вучэнняў Захад 2025, таму Келах і быў у Мінску, таму ён папярэджваў Лукашенко аб тым, што гэтыя вучэнні не павінны быць скарыстаны для стварэння дадатковых пагроз як Украіне, так і партнёрам у Еўрапейскім Саюзе, партнёрам Злучаных Штатаў Амерыкі. Зразумела, калі мы так прагназуем, што Лукашенко вельмі з Пуціным хочуць правесці наступныя перамовы у Беларусі, то зразумела, і гэтая тэма таксама магчыма ўзнікне, калі да гэтага ўсё будзе ісці. Так што тэма Беларусі будзе. Пытанне, конечно, нашых інтарэсаў. Наш нацыянальны інтарэс — гэта незалежная Беларусь, і гэта дэмакратычная свабодная Беларусь. Да? Вось у гэтым кантэксце, я думаю, што наўрад ці будзе абмяркоўваць прэзідэнт Трамп з Пуціным гэтае пытанне. Пытанне дэмакратызацыі Беларусі, напэўна, не будзе з'яўляцца прадметам гэтых размоў. Але пэўнае замірэнне, калі яно адбудзецца паміж Украінай і Расіяй, ці адкрое нейкае акно магчымасцяў для дэмакратычных сілаў Беларусі, як гэтым можна скарыстацца? Но яно ўжо адкрываецца. Вы ставіце пытанне, і фактычна вось на нашых вачах адбываецца адкрыццё гэтага акна магчымасцяў. Я казаў гэта на палітычнай канферэнцыі. Яно можа быць маленькае, яно можа быць кароткае па часе, але яно ўжо адкрываецца. Калі прэзідэнт ЗША кажа Лукашэнку аб вызваленні 1300 людзей палітзняволеных, і гэта, магчыма, адбудзецца бліжэйшымі днямі, я не выключаю такую сітуацыю. Вось, калі ласка, гэта геапалітычная сітуацыя прывяла да адкрыцця гэтага акна магчымасцяў. Мы жа хочам, каб людзі былі свабоднымі. Хочам. Далей, пасля гэтага што адбываецца? Ёсць Еўрапейскі Саюз, які таксама можа ставіць умовы Лукашэнку. Я, наколькі ведаю, і Злучаныя Штаты Амерыкі не толькі гэтае пытанне ставіць рэжыму Лукашэнку, а значна больш, яшчэ больш вострыя і важныя таксама для нас. Ну, я не хацеў тут параўноўваць жыццё людзей, заўсёды самае прыярытэтнае, але дадаткова важныя для нас, для дэмакратычных сілаў, для Беларусі, для будучай свабоднай Беларусі. Я не хачу раскрываць, можа, змест гэтых перамоваў, не будзе некарэктна з майго боку, што мы размаўлялі з амерыканцамі. Але гэтыя пытанні, напэўна, я вас завяраю, ставяцца і будуць ставіцца далей. І не забываем, што ёсць Еўрапейскі Саюз. І мы вельмі будзем чакаць добрых навінаў. Дзякуй вам, спадар Павел, за размову. Павел Латушка, кіраўнік НАУ і намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета, з намі на відэасувязі быў. На гэтым у нас усё. У студыі Белсат. Ставце ўпадабанні, каментуйце нашу трансляцыю, калі вы ведаеце, як задбаць пра сваю бяспеку. Ну а цяпер прапануем спадарству агляд найцікавейшых публікацыяў з нашых сацыяльных сетках. Белсат онлайн вашай увазе. Польшчы, у самом сэрцы Падляшша ёсць месца з асаблівай аўрай. Маленькі гарадок Крынкі, пабудаваны калісьці габрэйскай суполкай. Мясцовыя жыхары ўпэўненыя, у старых дамах дагэтуль жывуць духі ранейшых гаспадароў. Вядоўцы праграмы «Падляшскія вакацыі» адправіліся туды, каб пачуць містычныя гісторыі, якімі ахутаны горад, і зразумець, як жывуць побач людзі і нябачныя суседзі. Кавалак відэа паглядзім праз імгненне, а цалкам выдання шукайце на YouTube-канале Белсат Лайф. Падары гэтага месца, гэта габрэі. Яны пабудавалі гэты гарадок. Духі габрэйскія, яны жывуць у хатах габрэйскіх. Бо ў крынках вераць, што калі прыйдзе габрэйская душа ў сваю хату, то толькі свечка з царквы, якая стаяла на службе, дапамагае пагнаць з хаты. Ёсць духі габрэйскія, ёсць духі нашага вялікага беларуса Сократа Яновіча. Я вучыла пра яго на беларускай мове. Чаму Лукашенко пагражае суседзям і намякае на дыялог і саступкі адначасова? Як дыктатар паказвае, што не хоча ўзмацнення вайсковага дамінавання ўсходняга суседа ў Беларусі, і ці маюць беларусы шанец вырвацца з-пад уплыву Расіі? Пра гэта ў праграме «Прасвету» інтэрв'ю Сергея Пелясы з аналітыкам, даследнікам дзяржаваў былога СССР Маркам Будзішам. Шукайце яго на канале Белсат Ньюс. Фрагмент цяпер вашай увазе. Я лічу, што асхабленне або памяншэнне перспектыў Расіі для яе росту і эканамічнага развіцця можа прывесці да неспрыяльнай для краін Цэнтральнай Еўропы сітуацыі. Такім чынам, Расія зможа пабудаваць гэтую буферную зону, але не зможа зрабіць наступны крок, які азначаў бы якія-небудзь істотныя змены, нават калі мы не згодныя.
Аднак калі мы не дамовімся ні пра якія перспектывы развіцця, гэта будзе азначаць, што мы станем перыферыяй, у якую інвестыцыі не рэкамендуюцца і адкуль людзі з'язджаюць. Таму што тут няма ніякіх перспектыў развіцця. Peryferium, w którym się nie inwestuje, z którego wyjeżdżają ludzie, bo nie ma tutaj perspektyw rozwojowych i to może dotykać. І гэта можа паўплываць, і ўжо ўплывае на Беларусь і Украіну, дзе найбольш актыўныя людзі, якія імкнуцца да індывідуальнага развіцця, проста шукаюць іншае месца для жыцця. У беларускіх палях і на дрэвах маляўнічае відовішча. Дзясяткі буслоў збіраюцца ў вялікія зграі, каб набрацца сілаў перад доўгім палётам у вырай. Мясцовыя жыхары не прапускаюць моманту, здымаюць кранальныя кадры, на якіх сімвалы нашай краіны рыхтуюцца да развітальнага палёту. Відэа апублікаванае на нашым тэлеграм-канале. Пакажам яго і мы проста цяпер. Ну і на гэтым у нас усё. Дзякуем за ўвагу. Для вас працавалі Віталь Бабін. Юлія Лабанова. Да новых сустрэчаў на Белсаце. Пакуль.